Не дачакаўшыся афіцыйнага рашэння пра адкрыццё мяжы, Менск-Транс плануе аднавіць рэгулярныя аўтобусныя рэйсы ў Літву і Латвію з 21 лістапада. Квіткі ўжо можна набыць на цэнтральным аўтавакзале ў Менску і праз адмысловыя інтэрнэт-пляцоўкі. Прадаваць квіткі на рэйсы ў Літву з беларускай сталіцы з 21 лістапада пачала кампанія «Еўралайнс». Сервіс для рэзервацыі квіткоў «Атлас» таксама паведаміў пра аднаўленне аўтобусных паездак у Літоўскую рэспубліку. Аднак з 22 лістапада. Пастанову наконт адкрыцця пунктаў пропуску на мяжы з Беларусю літоўскі ўрад мае прыняць сёння. Прэм'ер-міністрка краіны Інга Ругініена заявіла, што ў залежнасці ад вердыкту рух могуць аднавіць цягам 24 гадзінаў з улікам падрыхтоўчых працаў, піша выданне ЛРТ. У канцы кастрычніка афіцыйная Вільня пастанавіла закрыць мяжу з нашай Украінай да 30 лістапада, што сталася адказам на плынь кантрабандных метэазондаў з боку нашай краіны. Ці ў пытанні адкрыцця літоўска-беларускай мяжы Кітай мог выступіць пасярэднікам, бо Паднябесная выкарыстоўвае тэрыторыю і Беларусі, і Літвы, як, дарэчы, і Польшчы, для транзіту сваіх грузаў. Ролю Пекіна ў развязанні сітуацыі на мяжы ў эфіры студыі «Белсат» акрэсліў палітычны аналітык інфармацыйнага агенцтва «Позірк» Александр Класкоўскі. Я меркаваў, што кітайскі транзіт пераважна чыгункай праз Берасць ідзе і далей праз Польшчу, але аказалася, што і ёсць аўтамабільны транзіт менавіта праз Літву. І гаворка тут не толькі пра Кітай, але і пра краіны Цэнтральнай Азіі, Казахстан і іншыя. Таму і яны, як можна меркаваць, ціснулі на Літву. І гэта яшчэ адзін быў пралік, таму што тут гаворка не толькі пра літоўскія інтарэсы, а пра інтарэсы вялікіх гульцоў, калі казаць пра Кітай. І яшчэ я бачу на заднім плане гэтай гульні такую вялікую фігуру, як Злучаныя Штаты Амерыкі. У Міністэрстве надзвычайных сітуацыяў заявілі, што пошукі Максіма Зяньковіча, які знік 8 лістапада ў Бярэзінскім раёне, праходзілі ў вельмі складаных умовах надвор'я з моцным туманам і перыядычным дажджом. Таксама ў ведамстве патлумачылі, чаму не выкарыстоўвалі авіяцыі ў першыя дні аперацыі. Точно так же неблагоприятные погодные условия, которые не давали нам полноценно использовать квадрокоптеры, они не дали бы подняться вертолету. Но при этом, если бы мы даже начали задействовать вертолет, мы бы не смогли использовать коптеры, которые на момент обнаружения 13 одновременно было в воздухе. Потому что при работе вертолета коптеры мы не можем использовать, чтобы не занимать воздушное пространство. Таксама прадстаўнік МНС заявіў, што месца, дзе знайшлі цела 14гадовага хлопчыка, не было прыярытэтным падчас пошукаў, бо там непраходная мясцовасць, дзе дарослыя мужчыны правальваліся і не маглі ісці. А першапачаткова ўдзельнікі пошукаў нацэльваліся знайсці падлетка жывым. Цела Максіма Зяньковіча, які раніцаю 8 лістапада з'ехаў на ровары з вёскі Карбаўское ў Бярэзінскім раёне і не вярнуўся, знайшлі праз 5 дзён. Паводле судмедэкспертаў, прычынай смерці сталася асфіксія. Дыхальныя шляхі падлетка закрыла вада пры ўтапленні. У адным з менскіх бізнес-цэнтраў адбыўся пажар. Загарэлася парыльня сауны на склепавым паверсе. Праз надзвычайнае здарэнне з будынку былі эвакуяваныя 120 чалавек. Ніхто не пацярпеў, паведамілі ў МНС. Кадры з месца інцыдэнту далей у нашым эфіры без каментара. У Берасці пры падзенні будаўнічай люлькі загінуў рабочы. Яшчэ двое атрымалі траўмы. Інцыдэнт адбыўся падчас рамонту даху і фасаду будынку. У нейкі момант канструкцыя нахілілася і разам з апорнымі элементамі абрынулася з вышыні 5-го паверху. У следчым камітэце распачалі крымінальную справу за парушэнне правілаў бяспекі будаўнічых працаў, што з неасцярожнасці працягнула смерць чалавека. Яшчэ адное здарэнне адбылося ў сталіцы. Паводле папярэдняй інфармацыі следчага камітэту, 51гадовы падсобны рабочы дэмантаваў частку сцяны ў будынку. Калі цагляная кладка абрынулася і прыціснула мужчыну. Пацярпелага даставілі ў шпіталь, ягоны стан медыкі ацэньваюць як вельмі цяжкі. Следчыя высвятляюць прычыны і ўмовы, якія маглі прывесці да траўмавання.
У Беларусі анансавалі новае элітарнае ВНУ. У наступным навучальным годзе у БДУ адкрыюць вышэйшую школу прыродазнаўчых навук і тэхналогіяў. Яна будзе рыхтаваць адораных студэнтаў паводле 5 эксперыментальных кірункаў ад нанатэхналогіяў да прыкладной матэматыкі і хіміі. У прэс-службе БДУ паведамілі, што праграма будзе разлічаная на 5 гадоў. Абяцаюць спалучаць індывідуальны падыход, узмоцненую інтэнсіўнасць і практычную скіраванасць. А для старшакурснікаў стажыяванне ў профільных арганізацыях Беларусі і замежжа. Паступіць у новае ВНУ змогуць пераможцы алімпіядаў, выпускнікі ліцэю БДУ і нацыянальнага дзіцячага тэхнапарку па выніках унутранага сумоўя. Астатнім абітурыентам спатрэбіцца таксама здаць унутраны іспыт. Грошаў у бюджэце не знайшлося. Магілёўскі райвыканкам абвясціў збор ахвяраванняў на ратаванне закінутага касцёлу Святога Мікалая ў Княжыцах. Чыноўнікі адзначылі, што будынку 17 стагоддзя патрабуюцца тэрміновыя супрацьаварыйныя і кансервацыйныя працы, піша выданне «Католік.лайф». У 2015 годзе касцёл Святога Мікалая ў Княжыцах, які ўваходзіць у спіс гісторыка-культурнай спадчыны краіны, залучылі ў рэгіянальны комплекс захадаў для рэалізацыі ў Магілёўскім раёне дзяржаўнай праграмы «Культура Беларусі» на найбліжэйшую пяцігодку. Абяцалі вылучыць на аднаўленне святыні прыблізна 370 тысячаў рублёў. Аднак бюджэтных сродкаў так і не знайшлося. Княжыцкі сельсавет, на балансе якога застаецца будынак, за апошнія гады толькі абнёс яго драўляным плотам і закалаціў уваходы. 112 выпадкаў продажу няесных навагодніх тавараў. Столькі выявіла аўтаматызаваная сістэма Нацыянальнага банку Беларусі з 1 верасня. Злачынцы нагандлявалі паветрам агулам на 39 тысячаў рублёў. Схема махляроў выглядае прывабна для пакупнікоў. Аферысты публікуюць у сацыяльных сетках абвесткі аб продажы навагодніх тавараў за вельмі выгадныя цэны. Старонкі выглядаюць надзейна. Шмат допісаў, падпісчыкаў і станоўчых водгукаў. За 100% перадаплату абяцаюць зніжку або бясплатную дастаўку. Аднак пасля пераводу грошай крама знікае. Сувязь абрываецца, тавар не прыходзіць. У Нацбанку раяць аплочваць замову ў сацыяльных сетках толькі па факце атрымання, а для онлайн-пакупак карыстацца асобнай банкаўскай картай і не трымаць на ёй вялікіх сумаў. Завод BLG запускае маштабную кампанію адклікання сваіх аўтаў. Пад яе трапілі мадэль BLG S50 і Geely M Grand, выпушчаныя са жніўня 2023 года да ліпеня 2025. Прычына – неабходнасць замяніць элементы сістэмы вентыляцыі паліўнага бака. Уладальнікам гэтых аўтамабіляў прапануюць бясплатна замяніць вечка паліўнага бака ў афіцыйных дылерскіх цэнтрах. Праверыць, ці бярэ ўдзел канкрэтная машына ў адкліканні можна ў любога дылера або праз спецыяльную форму на сайце вытворцы. На заводзе падкрэсліваюць, такія кампаніі звычайная практыка ў аўтапраме. Яны скіраваныя на бяспеку і перадухіленне магчымых няспраўнасцяў. Кіроўцам раяць не зацягваць з візітам у сервіс, каб пазбегчы патэнцыйных праблемаў падчас эксплуатацыі. І да навінаў спорту. Нацыянальная зборная Беларусі па футболе завяршыла адбор да чэмпіянату свету 2026. У намінальна-хатнім матчы ў Вугоршчыне каманда Карласа Алёса згуляла ўнічыю з Грэцыяй 0-0. Гэта толькі другая нічыя беларусаў у 6 паядынках і антырэкорд набраных балаў за ўсе адборы. У каманды Карласа Алёса ўсяго 2 пункты і апошні 4-й радок у групе С. Раней зборная згуляла ўнічыю з Даніяй 2-2, а ў астатнія сустрэчы саступіла супернікам. На гэтым завяршаем нашае выданне. Больш падрабязная інфармацыйная карціна дня у маіх калегаў у вечаровым эфіры аб'ектыву і студыі Белсат а 20-й паводле Менску. Каб падтрымаць нашу працу, пастаўце лайк і пракаментуйце гэтае выданне ў Ютубе, а таксама падпісвайцеся на сацыяльныя сеткі Белсату, але дбайце пра лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.